Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Пане Езу Хрысце, паглядзі літасціва на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Дай нам ласку моцнай веры ў Тваю цудадзейную прысутнасць на гэтым алтары, каб мы зразумелі, што Ты наш найлепшы прыяцель і Айцец. Учыні, каб гэтыя хвіліны адарацыі ўзмацнілі нас у добрых імкненнях і абяцаннях. Просім Цябе, выслухай нашыя малітвы. Літасцівы Збаўца наш, вось мы стаім сёння перад Табою, нашым уладаром і найлепшым прыяцелем. Прыходзім аддаць Табе найглыбейшую пашану і падзякаваць за ўсе бясцэнныя дабрадзейнасці Твае, асабліва за дар святыні, за дар кансекрацыі гэтай святыні, якая учора адбылася, за нашага пробашча ксяндза Ігара, за ўсю нашу парафію. Ахвяруем Табе гэтыя малітвы каля трона Твайго за святога Айца, таксама біскупа нашага Юзефа і ўвесь касцёл святы, за айчыну нашу, за нас саміх, за бацькоў і родных нашых. Даручаем Табе дзяцей і моладзь, іх бацькоў, настаўнікаў, катэхетаў, выхавацеляў, якія распачынаюць новы навучальны год. Молімся аб павазе да жыцця ненароджаных дзяцей, а таксама ў інтэнцыі маці ў благаслаўлёным стане, а таксама ў інтэнцыі сужэнцаў, якія не могуць мець дзяцей. Просім для ўсіх нас і ў гэтых усіх інтэнцыях Тваёй міласэрнасці, Божа, ў гэтую гадзіну міласэрнасці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны. Святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Кроў, вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, уфам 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 Табе. Літанія да Божай міласэрнасці. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за маці міласэрнасці. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраманце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраманце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апярэджвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая прахалода і палёгка душаў чысцовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы, змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся, Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёю воляю, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амен. Дзённічка сястры Фаустыны. Божа, які не загубіў чалавека пасля яго ўпадку, але ў сваёй міласэрнасці прабачыў яму, прабачыў па-божаму. Гэта значыць, не толькі адпусціў яму правіну, але і адарыў яго ўсялякаю ласкаю. Міласэрна схіліла Цябе зысці да нас і выцягнуць нас з нашага ўбоства. Бог зыдзе на зямлю, Пан над панамі прынізіцца несмяротны. Але дзе зыдзеш, Пане? Можа, у святыні Саламонавай? Ці загадаеш пабудаваць сабе новую святыню? Дзе ты збіраешся зысці? О, Пане, якую святыню мы Табе падрыхтуем, калі ўся зямля Тваё падножжа? Ты сам падрыхтаваў сабе святыню, святую Дзеву, яе беззаганнае ўлонне, Тваё жытло. І адбываецца неспасцігальны цуд Тваёй міласэрнасці. Пане, Слова становіцца целам. Бог пасяляецца між намі. Божае Слова ўцелаўлёная міласэрнасць. Праз сваё прыніжэнне Ты ўзняў нас да свайго боства. У гэтым паўната Тваёй любові, бездань Тваёй міласэрнасці. З гэтай паўнаты Тваёй любові дзівяцца нябёсы. Цяпер ніхто не баіцца наблізіцца да Цябе. Ты Бог міласэрнасці. Ты літасцівы. Ты літасцівы да мізэрнасці. Ты наш Бог, а мы Твой народ. Ты для нас Айцец, а мы Твае дзеці з Тваёй ласкі. Няхай славіцца Твая міласэрнасць, праз якую Ты пажадаў зысці да нас. Ты ўсіх паклікаў да вытокаў любові, да крыніцы Божага злітавання. Тут святыня Тваёй міласэрнасці. Тут лекі ад нашых немачаў. Да Цябе, жывая крыніца міласэрнасці, цягнуцца ўсе душы. Адны быццам алені, якія прагнуць Тваёй любові, другія, каб абмыць грахоўную рану, трэція, змучаныя жыццём, каб зачэрпнуць сілы. У той момант, калі Ты паміраў на крыжы, Ты адарыў нас вечным жыццём, дазволіўшы прабіць свой найсвяцейшы бок, Ты адкрыў нам невычэрпную крыніцу сваёй міласэрнасці. Ты даў нам самае дарагое, а менавіта кроў і ваду са свайго сэрца. Вось усемагутнасць Тваёй міласэрнасці. З яе выплывае для нас усялякая ласка. зямлі і неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, Маці, ты прыйшла з адным жаданнем ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, хто ад гневу Божага ўратуе, хто гаротных грэшных пашкадуе, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, праз Бернардку ты дала ружанец, грэшным ён для абароны шанец. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, у Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, таямніцы ружанца святога, перамогуць сілу духа злога. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем, Ружанцова Панна Марыя, хай жа сэрца маё трыумфуе ад загубы, Маці ўратуе. У Цябе. Цяпер памолімся на ружанцы, даручаючы Богу праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі ўсе азвучаныя інтэнцыі, а таксама тыя інтэнцыі, якія мы носім глыбока ў сваіх сэрцах. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Аб памнажэнні ў нас жывой веры, надзеі і любові. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Будзем разважаць таямніцы хвалебныя, таямніца першая — Уваскрасенне. Першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. Анёл жа, прамаўляючы да жанчын, сказаў: «Не бойся, ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Яго няма тут. Ён уваскрос, як сказаў. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя за страху перад юдэямі, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў ім: „Спакой вам“. Сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, Езус прыйшоў, стаў пасярэдзіне і сказаў Тамашу: „Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой, і не будзь няверуючым, але веруючым“. У адказ Тамаш сказаў: „Пан мой і Бог мой“. Уваскрасенне Хрыста прынесла ўсім новую надзею. З гэтага часу мець надзею не азначае ўжо чакаць нечага, што павінна яшчэ толькі здарыцца. Гэта значыць быць упэўненым, што гэта ўжо адбылося, бо Пан уваскрос і валадарыць жывы. Мы таксама пакліканы, каб сустрэць яго асабіста і стаць яго абвяшчальнікамі і сведкамі, прыкладам жанчын і вучняў. Уваскрос жа Хрыстус, Пан мой і надзея. Паўтараем сёння, просячы яго аб адвазе, вернасці і вытрымкі ў добрым. Мы просім яго асабліва аб супакоі. Дары, які здабыў нам праз сваю смерць і ўваскрасенне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у пакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца хвалебная другая, Унебаўшэсце. Калі разам елі, Езус загадаў апосталам: «Не адыходзьце з Ерузалема, але чакайце абяцанага Айцом». Казаў ім: «Будзеце маімі сведкамі ў Ерузалеме і ажно да краю зямлі». Калі сказаў гэта, яны ўбачылі, як ён узнёсся, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. Два мужы сталі перад імі ў белым адзенні і сказалі: «Гэта Езус, забраны ад вас на неба, прыйдзе гэтак жа, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». У Хрысце, узыходзячым у неба, узвышаецца чалавечая натура, пастаўленая праваруч Бога, а вучні атрымліваюць наказ евангелізацыі свету. Больш за тое, Хрыстус, узыходзячы ў неба, не аддаляецца ад зямлі. Ён укрыўся ў кожным чалавеку, асабліва найбольш няшчасным, людзях убогіх, хворых, выкінутых па-за межы грамадства, пераследаваных. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Спаслання Духа Святога. Усе апосталы аднадушна трывалі ў малітве разам з жанчынамі і Марыяй, маці Езуса, і з братамі Ягонымі. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе напоўніліся Духам Святым і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць пра вялікія справы Божыя. Усе яны трывалі аднадушна ў малітвах і просьбах разам з жанчынамі і Марыяй, маці Езусавай, ды братамі ягонымі. Гэта сцэна сёння стаіць перад вачыма як цалкам актуальная рэчаіснасць. Усе разам, пастыры і вернікі, павінны засяроджваць свой позірк на Найсвеншай Панне, паслухмянай натхняльніцы першага цэнтра хрысціянскай супольнасці, прызначэнне якога — несці святло Евангелля па ўсей зямлі і да сканчэння свету. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая хвалебная Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. Сказала Марыя: «Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, маім Збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі. І цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, паказаў моц сваёй правіцы, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных». Унебаўзяцце Марыі раскрывае вялікую каштоўнасць і годнасць чалавечага жыцця. Бачачы прафанацыю і знявагу, якія часта спазнае ў сучасным свеце, асабліва жаночае цела, таямніца ўнебаўзяцця гаворыць нам пра звышнатуральнае прызначэнне і годнасць кожнага чалавечага цела, створанага Богам, каб яно станавілася прыладаю святасці і атрымала ўдзел у яго хвале. Углядаючыся ў Марыю, хрысціянін вучыцца адкрываць каштоўнасць уласнага цела і ахоўвае яго як Божую святыню, якая чакае ўваскрасення. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, якія мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага. Правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца хвалебная пятая, укаранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. Вялікі знак з'явіўся на небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад яе нагамі, а над яе галавою вяночак з 12 зорак. Хрысціяне углядаюцца з даверам у Марыю Каралеву, што не толькі не змяншае, але хутчэй павялічвае іх сыноўны давер да той, якая з'яўляецца іх маці. Такім чынам, хвалебны стан Марыі не аддаляе яе ад нас, але дазваляе ёй быць заўсёды бліжэй да людзей і атачаць іх апекаю. Марыя ведае пра ўсё, што адбываецца ў нашым жыцці, і падтрымлівае нас мацярынскаю любоўю у жыццёвых выпрабаваннях. Узятая на хвалу нябёсаў, Марыя цалкам аддаецца справе збаўлення, каб падарыць кожнага чалавека шчасцем, якое стала яе лёсам. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага Дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Помолимся литания до Найсвятейшей Панны Марии. Кирие элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, Духу Святы Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца Адзіны Божа, змілуйся над намі, Святая Марыя, маліся за нас, Святая Багародзіца, Маліся за нас, Святая Панна над паннамі, маліся за нас, Маці Хрыстова, маліся за нас, Маці Касцёла, маліся за нас, Маці ласкі Божай, маліся за нас, Маці міласэрнасці, маліся за нас, Маці Прачыстая, маліся за нас, Маці Беззаганная, маліся за нас, Маці Непарушная, маліся за нас, Маці Нявінная, маліся за нас, Маці Наймілейшая, маліся за нас, Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас, Маці Добрай Рады, маліся за нас, Маці Стварыцеля, маліся за нас, Маці Збавіцеля, маліся за нас, Панна Наймудрэйшая, маліся за нас, Панна Хвалы Годная, маліся за нас, Панна Праслаўлёная, маліся за нас, Панна Магутная, маліся за нас, Панна Ласкавая, маліся за нас, Панна Верная, маліся за нас, Люстра справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня духоўная, Маліся за нас. Святыня хвалебная, Маліся за нас. Святыня слаўная пабожнасці, Маліся за нас. Ружа містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, Маліся за нас. Брама нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. Аздараўленне хворых, Маліся за нас. Прытулак грэшных, Маліся за нас. Суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. Успамога хрысціянаў, Маліся за нас. Каралева анёлаў, Маліся за нас. Каралева патрыярхаў, Маліся за нас. Каралева прарокаў, Маліся за нас. Каралева апосталаў, Маліся за нас. Каралева мучанікаў, Маліся за нас. Каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. Каралева паннаў, Маліся за нас. Каралева ўсіх святых, Маліся за нас. Каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. Каралева ў неба ўзятая, Маліся за нас. Каралева ружанца святога, Маліся за нас. Каралева сем'яў, Маліся за нас. Каралева супакою, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Маліся за нас, святая Багародзіца, Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Малітва святога Бернарда. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёныя да цябе, о Панна над паннамі і маці наша, імкнёмся. Да цябе прыходзім, перад табою грэшныя плачучы стаім. О Маці Слова, не пагарджай словамі нашымі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Малітва да Маці Божай Суцяшэння. О Маці Божая Суцяшэння Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы, суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення. Суцяшай, Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела, выпрасі для іх здароўе, бо ты аздараўленне хворых. Суцяшай убогіх, удоваў і бедных сіротаў, атуляй іх сваёй чулаю мацярынскаю апекай. Суцяшай, Марыя, смуткуючых, плачучых, несправядліва пакрыўджаных і няшчасных. Суцяшай тых, хто ў роспачы, вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца, бо ты найлепшая маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, туляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая маці суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы, церпячыя ў чыстцы. Няхай Тваю нястомную апеку і суцяшэнне спазнаюць усе, хто Цябе ўшаноўвае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Амэн. Вядзі, Марыя, за сабой, куды Твой Сын пакліча нас. З Табой праславім мы Яго, з Табой, Марыя, ў кожны час. Бога слаўляем мы з Табой, Магніфікат, Марыя, Ты, Маці Найсвяцейшая, нам Збаўцу Езуса дала. Вядзі, Марыя, за сабой, куды Твой Сын пакліча нас. З Табой праславім мы Яго, з Табой, Марыя, ў кожны час. І за пакору ўзлюбіў Цябе сам Бог, Марыя, уцелавіўся і памёр, людзьмі прыбіты да крыжа. Вядзі, Марыя, за сабой, куды Твой Сын пакліча нас. З Табой праславім мы Яго, з Табой, Марыя, ў кожны час. Мы за Хрыстом услед ідзём, вечны свет, Марыя. Хай жа хасанна загучыць усемагутнаму хвала. Вядзі, Марыя, за сабой, куды Твой Сын пакліча нас. З Табой праславім мы Яго, з Табой, Марыя, ў кожны час. Хай слёзы горкія Твае супыняць грэх, Марыя, каб праўда Божая і любоў у нашых душах ажыла. Вядзі, Марыя, за сабой, куды Твой Сын пакліча нас. З Табой праславім мы Яго, з Табой, Марыя, ў кожны час. Чэсць Божа, барані нас ад зграшэння, каб не страцілі збаўлення, але неба атрымалі, Цябе вечна праслаўлялі. з Ім. Бог мая сіла, я не адзін. Езу, сённяшнюю малітву спаткання з Табою хочам правесці ў атмасферы удзячнасці. Хочам успомніць, за што дзякаваць. І, напэўна, гэтага вельмі шмат. Будуць нам дапамагаць Твае сябры з неба, святыя. Прыйдзі, Духу Святы, і вядзі нас дарогай удзячнасці і праслаўлення. Кожны, хто чуе, слава сей Бог, хай прыйдзе да Бога, крыніцы святла жыцця, хай знікнуць усе страхі, пакуты ўсе сваёю любоўю, Бог аздараўляе нас. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі. Дух Святы, прыйдзі. Святы Айцец Піо сказаў: «Божай любові будзе хапаць у тваёй душы тады, калі не пакінеш малітвы». Езу, дзякуем Табе за Тваю любоў, за любоў, якая не была толькі на словах, толькі ў пустых абяцаннях. Твая любоў прывяла Цябе на крыж. Ты памёр з любові да Бога і да чалавека. Будзь праслаўлены, Пане, за Твой крыж, за малітву, якую Ты тады заносіў за кожнага з нас. Не дай нам змарнаваць гэты вялікі дар, дар малітвы. Няхай сённяшняя малітва напаўняе нашае сэрцы Тваёй прысутнасцю і любоўю. Любоўю, якая большая, чым крыж. Слёзы з твару майго выціраеш, мой Езу, славы. Зноў да мяне прамаўляеш праз сэрца позірк. Твоё з крыжа не забуду ніколі, Божа. Колькі Табе прычыняю я болю. Бо любоў большая, чым крыж, большая, чым смерць, большая, чым грэх, чым мой боль, я прашу. Супакой мяне, агарні мяне, не пакінь мяне, Езу мой. Шлях свой, полны упадкаў Табе я адкрыю веру. Зможаш Ты змыць іх сваёю крывёю, цяжка будзе ісці мне ўслед за Табою, дай мне удосталь напіцца любоўю Тваёю. Бо любоў большая, чым крыж, большая, чым смерць, большая, чым грэх, чым мой боль, я прашу. Супакой мяне, агарні мяне, не пакінь мяне, Езу мой. Бо любоў большая, чым крыж, большая, чым смерць, большая, чым грэх, чым мой боль, я прашу. Супакой мяне, агарні мяне, не пакінь мяне, Езу мой. Святы айцец Піо сказаў: «Трэба любіць, любіць, любіць і больш нічога». Хтосьці можа сказаць: «Так мала? І ўсё?» Езу, падчас свайго зямнога жыцця ты паказаў, што любіць — гэта вялікі дар. Любіць па-сапраўднаму — гэта аддаваць сваё жыццё. Гэта прабачаць, гэта прымаць слабасці свае і блізкіх. Як гэта часам цяжка. Дзякуем табе за гэты прыклад. Дзякуем табе за кожнага чалавека, якога мы сустрэлі. Дзякуем табе за нашых блізкіх. Дзякуем табе за кожнага чалавека нашай парафіі, за кожнага, хто будаваў нашу святыню, за ўсіх пастыраў нашай супольнасці, за кожнага, хто малітвай, працай, фінансава спрычыніўся, што цяпер гэта святыня ёсць, што мы можам у ёй быць. Езу, Збаўца, будзь праслаўлены ў нашай новай святыні. Няхай Твой дом будзе месцам, дзе мы будзем дасвячаць Тваёй любові, якая найвышэй за ўсе горы, любові, якая не мае межаў, любові, якая глыбей, чым усе акіяны, любові, якая да кожнага з нас прыходзіць. І няхай кожны з нас дасведчыць, што любіць гэта так многа і так важна. Любов Твоя найвышэй за горы усе, ласка без межаў Твоя ад неба ды ўвысь. Любов Твоя гэта акіян ды без дна, ласка без межаў Твоя спадае на мяне. Любов Твоя найвышэй за горы усе, ласка без межаў Твоя ад неба ды ўвысь. Любов Твоя гэта акіян ды без дна, ласка без межаў Твоя спадае на мяне. Любов Твоя найвышэй за горы усе, ласка без межаў Твоя ад неба ды ўвысь. Любов Твоя гэта акіян ды без дна, ласка без межаў Твоя спадае на мяне. Наш добры Ойча ў небе, дзякуем Табе за ўсё стварэнне, за тое, што Ты прыгожа так усё стварыў. Дзякуем за прыгажосць нашай святыні. Дзякуем за таленты, якімі Ты абдараваў кожнага з нас. А сёння асабліва за таленты людзей, якія ўпрыгожвалі, прыбіралі нашу святыню. Бо, як сказаў святы Бернард, няма нічога складанага для таго, хто любіць. Табе не было складана нанова адрадзіць нашыя душы, нанова іх ачысціць крывёй свайго Сына, нанова даць нам яшчэ адзін шанс на збаўленне і Тваю прысутнасць. А ўсё таму, што Ты любіш. Бо любіць — гэта так многа. Дзякуем Табе, Ойча. Ты слаўны, слаўны наш Пан, слаўнае Тваё імя. Няхай уся зямля Цябе славіць, усе анёлы, усе людзі, усе стварэнні. Няхай увесь свет будзе поўны Тваёй хвалы. Так хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Так хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Слаўны, слаўны, слаўны ёсць Пан сусвету Пан. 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 Так хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Так хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Слаўны, слаўны, слаўны ёсць Пан сусвету Пан. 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 Уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, хвалы поўны ўвесь свет. Уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, хвалы поўны ўвесь свет. Уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, уся зямля Цябе, Пане, праслаўляе, хвалы поўны ўвесь свет. Слаўны, слаўны, слаўны ёсць Пан сусвету. Хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Так хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Езу, дзякуем Табе за дар веры апосталаў, якія паверылі Табе і распавялі пра Цябе па ўсім свеце. Дзякуем за дар веры нашых продкаў, нашых бабуляў, дзядуляў, бацькоў, суседзяў, знаёмых. Дзякуем за тых людзей, дзякуючы якім мы цяпер тут, на гэтай малітве. Дзякуем Табе за тых, ад каго ў гэтай святыні мы пачулі пра Цябе, жывога Бога. Святы Аўгустын сказаў: «Вера — гэта надзея на існаванне таго, чаго яшчэ не бачым. Узнагародай за гэту надзею будзе бачанне таго, у што верым». Пане, дзякуем Табе за святых, вера якіх не пахіснулася ні на хвіліну. Дзякуем за Фабіяна, нашага заступніка. Дзякуем за іх адданасць Табе і просім, каб наша ўжо кансэкраваная святыня была месцам святых людзей. Не ідэальных людзей, але людзей, якія будуць па-сапраўднаму Цябе любіць, хоць не бачаць. Але людзей, якія будуць перакананыя, што ўзнагарода, сапраўдная ўзнагарода, чакае ў небе, у месцы, дзе хоры анёлаў, і мы разам з імі будзем абвяшчаць Тваю хвалу. Табе хор анёлаў зносіць спеў хвалы, хвала Сыну Божаму. Табе хор анёлаў зносіць спеў хвалы, хвала Сыну Божаму. Алілуя, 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 слава і честь, алілуя, Слава і чэсць, алілуя, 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 алілуя. Слава і чэсць, алілуя, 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 алілуя. Слава і чэсць, алілуя, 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 алілуя. Слава і чэсць. Пане Езу, дзякуем Табе за гэты час разам. Ахвяруем Табе гэту адарацыю. Ахвяруем Табе нашы таленты. Няхай усё гэта будзе на Тваю славу. Давяраем Табе. Давяраем Табе наступаючы навучальны год. Будзь з намі кожны дзень. Застанься ў нашых сэрцах. Застанься ў нашай штодзённасці. Будзь з намі заўсёды. Застанься со мною, а ты застанься со мною, а ты застанься со мною, застанься со мною. День за днем, ноч яшчэ цямней, сумую па табе, слоў не маю. Але няхай усё, што засталося, Застайся са мною, а ты застайся са мною, застайся са мною, а ты застайся са мною, а ты застайся са мною, а ты застайся са мною, застайся са мною. Дзень за днём, ноч яшчэ цямней, сумую па табе, слоў не маю. Але няхай усё, што засталося мне, будзе для цябе, праслаўляю. А ты застайся са мною, а ты застайся са мною, а ты застайся са мною, застанься са мною. А ты застайся са мною, а ты застайся са мною, а ты застайся са мною, застайся са мною, а ты застайся са мною, а ты застайся са мною, а ты застайся са мною, застанься са мною. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое, хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны, хай будзе ўзвялічана імя Хрыстова, хай будзе праслаўлена найсвяцейшае Сэрца Езуса, хай будзе праслаўлена найдаражэйшая Кроў Езуса, хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у найсвяцейшым сакраменце, хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель, хай будзе ўшанавана найсвяцейшая Панна Марыя, хай будзе ўшанавана яе святое і беззаконнае зачацце, хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце, хай будзе ўшанавана імя Марыі Панны і Маці, хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік, хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлены, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Будзь заўсёды пахвалёны, усімі. Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. Інтэнцыя гэтай святой імшы: даручым Маці Божай суцяшэнне дзяцей і моладзь, іх бацькоў, настаўнікаў, катэхетаў, выхавацеляў, якія распачынаюць новы навучальны год. Молімся аб павазе да жыцця ненароджаных дзяцей. Молімся ў інтэнцыі маці ў благаслаўлёным стане. А таксама памолімся ў інтэнцыі сужэнства, якія не могуць мець дзяцей, каб Бог даў ім ласку дзіцяці. Таксама падчас гэтай святой імшы молімся за памерлага Пятра Лукашевіча 9 гадоў пасля смерці і памерлую Ірына Гарошка. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, за ўсё. заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны Божа, вяршыня ўсялякай дасканаласці, напоўні нашы сэрцы любоўю да Цябе і дапамажы нам узрастаць у пабожнасці. Падтрымай і ласкава захавай у нас усё добрае праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей прамовіў да народа, кажучы: «Цяпер, Ізраэль, слухай пастановы і законы, якія я вучу вас выконваць, каб жылі вы і ўвайшлі, і атрымалі ў спадчыну зямлю, якую дае вам Пан, Бог айцоў вашых. Нічога не дадавайце да таго, што я наказваю вам, і нічога не адымайце ад гэтага. Захоўвайце запаведзі Пана Бога вашага, якія я наказваю вам. Захоўвайце і выконвайце іх, бо гэта мудрасць ваша і розум ваш перад вачыма народаў, якія, калі пачуюць усе пастановы гэтыя, так скажуць: «Толькі гэты народ мудры і разумны, ён вялікі народ. Ці ж ёсць іншы народ вялікі, каб ягоныя багі былі так блізка, як блізкі ёсць Пан, Бог наш, калі б мы не паклікалі яго? Ці ж ёсць іншы вялікі народ, які б меў такія справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам?» Гэта Слова Божае. Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Той, хто паступае беззаконна і здзяйсняе справядлівасць, і гаворыць праўду ў сэрцы сваім, хто языком сваім не абмаўляе. Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Хто не чыніць бліжняму свайму зла і не ўзводзіць паклёп на свайго суседа, хто з пагардаю глядзіць на злога, але хваліць тых, хто баіцца Пана. Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Хто срэбра сваё не дае на ліхвярства і не прымае подкупу супраць нявіннага, хто так чыніць, не пахіснецца ніколі. Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Чытанне паслання святога апостала Якуба. Браты мае ўмілаваныя, усялякае дараванне добрае і ўсялякі дасканалы дар паходзіць звыш ад Айца святла, у якога няма зменлівасці або цені змены. Пастанавіўшы, нарадзіў нас Айцец словам праўды, каб мы былі пэўным пачаткам ягоных стварэнняў. Прыміце ж пакорнаю сеянню ў вас слова, якое можа збавіць вашыя душы. Будзьце ж выканаўцамі слова, а не толькі слухачамі, якія падманваюць саміх сябе. Чыстая і беззаганная дапаможнасць перад Богам і Айцом – гэта тое, каб наведваць сірот і удоваў у нядолі іхняй і захоўваць сябе незаплямленым светам. Гэта Слова Божае. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Пастанавіўшы, нарадзіў нас. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. У той час сышліся разам да Езуса фарысеі і некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Ерузалема. І ўбачылі, што некаторыя вучні ягоныя елі хлеб нячыстымі, гэта значыць, неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе юдэі трымаюцца традыцыі старэйшых, не ядуць, пакуль старанна не памыюць рук. І, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць яшчэ шмат таго, чаго прынята трымацца: абмыцця кубкаў і збаноў, і місаў, і лавак. Тады пытаюцца ў яго фарысеі і кніжнікі: «Чаму вучні твае не трымаюцца традыцыі старэйшых, але ядуць хлеб нячыстымі рукамі?» Ён адказаў ім: «Добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: „Народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрца іх далёка ад мяне, але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запаведзяў. Бо вы пакінулі запаведзь Божую, а трымаецеся чалавечай традыцыі.“ Потым зноў паклікаў народ і сказаў яму: «Слухайце мяне ўсе і разумейце. Няма нічога, што магло б, уваходзячы звонку ў чалавека, зрабіць яго нячыстым, але тое робіць чалавека нячыстым, што выходзіць з яго. Бо знутры, з чалавечага сэрца, выходзяць благія думкі, распуста, крадзеж, забойствы, зайздрасць, чужалоства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэта зло знутры выходзіць і робіць чалавека нечыстым». Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. У першым чытанні мы чулі, як Пан Бог наказвае захоўваць Маісею, каб навучыў народ захоўваць добра ўсе пастановы і ўсе загады Пана Бога. Кажа, што няма іншага, ўсе народы, якія навокал будуць жыць Ізраіля, будуць знаць, што гэта адзіны народ, які шануе Бога і захоўвае дасканала ўсе яго наказы. Бачым псальм таксама, які мы сёння чулі, псальм 15, таксама гаворыць пра справядлівага чалавека, чалавека, які захоўвае наказы Пана, які паступае беззаганна, здзяйсняе справядлівасць, гаворыць праўду ў сэрцы сваім, языком сваім не абмаўляе, хто не чыніць бліжняму свайму зла, не ўзводзіць паклёп на свайго суседа, хто з пагардаю глядзіць на злога, але хваліць тых, хто баіцца Пана, хто срэбра сваё не дае на ліхвярства і не прымае подкупу супраць навіннага, хто так чыніць, не пахіснецца ніколі. Бачым, пахвала чалавеку. Святы апостал Якуб у сваім урывачку, які мы сёння прачыталі, першага раздзела, гаворыць пра хрысціянаў, што мы павінны, як хрысціяне, выконваць слова, то есть тое, што пачулі, выконваць усё, што кажа Езус Хрыстус, і жыць паводле яго наказаў. Чыстая, кажа, і беззаганная пабожнасць перад Богам і Айцом — гэта тое, каб наведваць сіроты, ўдоваў у нядолі іхняй і захоўваць сябе незаплямленым светам. Светам гэтым маецца на ўвазе. Бачым, Хрыстос, які спрачаецца з фарысеямі і з кніжнікамі, якія наракаюць на яго, і гаворыць, што вось ён неправільна сябе паводзіць, што яго вучні ядуць неабмытымі рукамі, нечыстымі, гэта значыць. Бо традыцыю трэба захоўваць старэйшым. Тады бачым, Хрыстос кліча народ і гаворыць, што значыць захоўваць традыцыю. Ён павучае, што асноўнае пра што павінен дбаць кожны чалавек перш за ўсё. Не тое, чы абмытыя рукі, чы не абмытыя, а тое, якое сэрца і што выходзіць знутры чалавека. Знутры, ці дабро выходзіць, як сказана ў псальме, ці выходзіць, як далей кажа Хрыстос, благія думкі, распуста, крадзеж, забойства, зайздрасць, чужалоўства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэта зло выходзіць і робіць чалавека нечыстым. То есть ён дае зразумець, што нішто матэрыяльнае не можа з нас зрабіць нечыстым, а вось духоўнае, грэх, тое, што выходзіць знутры чалавека, сэрца чалавека, робіць яго нечыстым. То есть галоўная ідэя, мы павінны зразумець, з якой прыходзіць да нас Хрыстос, гэта маральная свядомасць чалавека, маральнае дабро чалавека, якое ён нясе, веручы ў Езуса Хрыста, і нясе ў адносінах да другога чалавека. Дарагія браты і сёстры, выдаецца нам гэта вельмі проста з аднаго боку, але мы, калі паглядзім, як сёння шмат традыцый розных і вераванняў атуляе нас, і як мала мы ведаем увогуле пра Езуса Хрыста. Можа, мы толькі прыходзім да касцёла, а часамі нешта пачуем пра Бога, пачуем Евангелле і не заўсёды добра пачуем. Мы, напэўна, вельмі рэдка дома чытаем Святое Пісанне, катэхізіс, бо катэхізіс — гэта стрэшчанае Святое Пісанне. Катэхізіс вельмі добра чытаць, бо тады мы ведаем, што павінны рабіць, як павінны сябе паводзіць, дарагія браты і сёстры. Поэтому гэта вельмі важна — пазнаваць Езуса Хрыста. Ці пазнаем? І часамі вераванне і вера наша базуецца на нейкіх традыцыях. Традыцыях, вось, напрыклад, нават традыцыя пахавання чалавека. Выходзіць сёння, што вось дастаткова пахавалі чалавека, закапалі, ну добра, як паклікалі, паплакалі над чалавекам, добра, як паклікалі святара, які памаліўся. Звычайна так кажуць: «Прыйдзіце, адпойце». Дарагія браты і сёстры, людзі вельмі часта не умеюць ніякай малітвы, не ведаюць нават, што рабіць, наведваюць магілу яшчэ после смерці пару месяцаў. Есть нейкая традыцыя хадзіць будзіць, каго будзіць, куды будзіць, чаго будзіць. Зайдзі ты на гэту магілу, пастаў свечку, палажы кветку, свечка — твоя малітва, кветка — знак любові, памаліся, стануць там. Я не ведаю, што робіць, я не прысутнічаў на такіх мерапрыемствах, што з раніцы ходзіць на малітву, але чуў, што такое ёсць, нейкую кашу носяць, нейкую кашу возяць, куды яе, навошта яе. Адкуль, дзе гэта напісана ў Святым Пісанні, што так трэба рабіць, дарагія браты і сёстры? Это не, то есть панавучваліся вераванняў ад людзей, і гэта часамі становіцца найважнейшае. Прыходзяць, так, бывае, прынясём цела да касцёла, усе стаяць, ніхто да споведзі, ніхто не прыме камуніі за памерлага. Вось нашая традыцыя. То есть не захоўваюць тое, што прадпісана Святым Пісаннем, а захоўваюць тое, што дзесьці пачулі, то есть чулі звон, але не ведаюць, адкуль ён. Альбо тыя, напрыклад, альбо таксама шлюб або вяселле. Я не ведаю, можа, зараз, можа, тут не бегаюць кругом машыны, зярном пасыпаюць, можа, там з іконамі бегаюць. У шлюб не ідуць браць у касцёл, а з іконамі бегаюць кругом машын. Чого вы бегаеце, як без шлюба собираются жыць? Ты бегай хоць этими самымі, з крастамі там бегай. Як ён будзе ў граху жыць далей, прадаўжаць без Божага благаслаўлення, навошта вось гэтае ўсё такое? Вось, но гэта, ну, як кажуць, робіцца не тое, што трэба, каб рабілася згодна з традыцыяй евангельскай, згодна з біблійнай, што Бог звязаў, таго чалавек не раздзяляе. Так, дарагія браты і сёстры, ёсць і сёння многа розных вераванняў. І чалавек не ведае. А чаму не ведае? Не ведае з-за таго, што не хоча ведаць. Не толькі да касцёла не прыйдзе паслухаць святара, але не чытае, не пазнае Божага. Як я ўжо зазначыў, ні Евангелля не чытае, ні катэхізма, дзе катэхізм тлумачыць Евангелля, каб мы ведалі, што трэба рабіць у хвіліну смерці, што трэба рабіць, як згодна з Евангеллем рабіць у тую ці іншую хвіліну, якія сакраманты можам прымаць, каб пазналі Бога, хоць якім Бог ёсць, дзе гэта ўсё стрэшчана Святое Пісанне. Поэтому задумаемся над нашим жыццём, задумаемся над нашими паводзінамі. Дарагія браты і сёстры, нас Бог Айцец паклікаў да сябе, каб мы дайшлі да Яго праз Езуса Хрыста. Мы сёння сабраліся ў імя Езуса Хрыста. Сёння для нас вялікая радасць учора сталася ў Стоўбцах. Асвяцілі наш касцёл. Гэты абраз, які сімвалізуе Хрыста, быў намашчаны святым алеем. Ён святы, гэты алтар. На гэтым алтары складаецца найсвяцейшая ахвяра. Наш касцёл стаў у поўным сэнсе гэтага слова значэння святыняю Божаю, месцам прабывання Бога, месцам прабывання, як учора біскуп Александр сказаў, што і месца страшнае, бо тут прабывае моц Божая, але і месца святое, месца ласкі Божай, месца, якое мы любім, дзе мы атрымоўваем міласэрнасць Божую, дзякуючы гэтаму месцу. І мы дзякуем Пану Богу Усемагутнаму, што мы маем гэтую святыню, што гэты горад стаў багаты святыняю Божаю, што гэты горад стаў не толькі багатай святыняй, але месцам спаткання з самым Богам, месцам спаткання з Езусам Хрыстом у найсвяцейшым сакраменце, падчас святой імшы, падчас нашага сабрання эўхарыстычнага. Гэта месца прабывання Езуса Хрыста, дзе разам мы ідзем да нябеснага Айца. Няхай Пан Бог Усемагутны нас благаслаўляе, сцеражэ і захоўвае. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Праз Езуса Хрыста, які з'яўляецца для нас дарогай, праўдай і жыццём, узнясём да Бога нашыя пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб, ідучы за Езусам Хрыстом, ён з непахіснаю вераю вытрываў усе выпрабаванні. Цябе просім. Молімся за тых, хто не выконвае Божых запаведзяў, каб яны ўбачылі ў іх дабрыню, клопат і любоў нябеснага Айца. Цябе просім. Молімся за духавенства, каб сваю мудрасць яно чэрпала з крыніц Божага Слова. Цябе просім. Даручаем Маці Божай суцяшэнне дзяцей і моладзь, іх бацькоў, настаўнікаў, катэхетаў, выхавацеляў, якія распачынаюць новы навучальны год, Цябе просім. Молімся за павазе да жыцця ненароджанага чалавека. Молімся ў інтэнцыі маці і у якія ў благаслаўлёным стане. А таксама молімся ў інтэнцыі сужэнстваў, якія не могуць мець дзяцей, няхай Пан Бог паблагаславіць ім, Цябе просім. Молімся за памерлых Пятра Лукашэвіча, Ірыну Гарошка, няхай Хрыстос, абмыўшы іх у сваёй крыві, увядзе ў радасці валадарства, Цябе просім. Молімся за супакой у свеце, просім Бога святло Духа Святога для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў, Цябе просім. Молімся. Я дзякую Пану Богу за ўсіх нашых ахвярадаўцаў будаўніцтва нашага касцёла, за памерлых, няхай Бог адарыць іх радасцю жыцця вечна, за жывых, прашу Божай радасці і благаслаўлення для іх. Малюся за ўсіх, хто шмат учыніў да таго, каб мы маглі належным чынам кансэкраваць учора наш касцёл. Дзякую ўсім, хто дапамагаў, хто стараўся. Усім абсалютна прашу Божага благаслаўлення, няхай Пан Бог благаслаўляе за вашыя ахвяры, за вашу працу, за вашыя спевы, за ўсё, што тут адбылося ў нашым касцёле, няхай Бог благаславіць. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб мы заўсёды шукалі Божую волю і умелі яе выконваць. Цябе просім. Добры Божа, Ты пастаянна напаўняеш нас сваімі дарамі. Учыні, каб мы праз пазнанне Тваёй дабрыні навучыліся любіць Цябе праз Хрыста, Пана нашага. Амен. О Госпадзе мой, стаю прад Табой, Ты малітву прымі, мой голас пачуй, ад згубы ратуй і надзею пашлі. О Госпадзе мой, стаю прад Табой, Ты малітву прымі, мой голас пачуй, ад згубы ратуй і надзею пашлі. О Госпадзе мой, стаю прад Табой, Ты малітву прымі, мой голас пачуй, ад згубы ратуй і надзею пашлі. О Госпадзе мой, стаю прад Табой, Ты малітву прымі, мой голас пачуй, ад згубы ратуй і надзею пашлі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, праз моц святой ахвяры адары нас Тваёй ласкай, каб у нас споўнілася справа збаўлення, якая здзяйсняецца ў Найсвяцейшым Сакраменце, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся і існуем. У нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць». Хрыста, Сына Бога жывога, змілуйся нада мною. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ўнебаўшэсці, чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якую Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры, любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою, добры Ойча. Ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою, супакой з табою і з духам тваім. Супакой з табою. Гэта паяднанне цела і крыві Пана нашага Езуса Хрыста няхай дапаможа нам, прымаючым яго, дасягнуць жыцця вечнага. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Якая вялікая дабрыня Твая, Пане, якую Ты захаваў для тых, хто баіцца Цябе. Брат панам нашым, стань. Божа, дзякуем Табе за прыняты з Твайго стала эўхарыстычны пасілак. Учыні, просім, каб гэты святы сакрамант умацаваў нас у любові і заахвоціў да служэння Табе праз учынкі любові да бліжніх. Праз Хрыста Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні з самаабаронай супраць спакусаў і пастак злога. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Калі ласка, дарагія браты і сёстры, зараз адразу пасля імшы я паблагаслаўлю на вашы ўсе дзяцей і настаўнікаў, і ўсе дзеці, што прынеслі школьныя рэчы на благаслаўленне. Хачу ўзгадаць, што 3 верасня ўспамін святога Грыгорыя Вялікага, папы і доктара Касцёла. 4 верасня серада, свята у Ружы Маці Божай Суцяшэння. Члены Ружы будуць аднаўляць свае абяцанні Панне Марыі. Святая імша ў Стоўбцах, панядзелак, серада, субота ў 19, аўторак 9 і 19, чацвер і пятніца ў 9. У нядзелю, як звычайна. Я хачу, перш за ўсё, я ж ужо дзякаваў падчас малітвы вернікаў, і падзякаваць за ваш удзел у падрыхтоўцы да кансекрацыі касцёла, за ўдзел у урачыстасці, за вашыя ахвяраванні на гэтую мэту. Не буду нікога так асабліва персанальна выдзяляць, але многія парафіяне адчулі ў сабе такую, як кажуць, прызыў такі, што павінны дапамагчы, што касцёл — гэта частка іхняга жыцця, частка нашага жыцця, дарагія парафіяне, кожнага жыцця. Усіх нашых вернікаў, католікаў, не так, што так, вось хай яны там гэта робяць, ну, бо яны могуць, бо яны яшчэ, а мне як трэба, то я прыйду і так. Ну, гэта троху, можа, з аднаго боку такое часамі паводзіны, так троху незрэлага чалавека. Ёсць прыказанне касцёльнае, якое так і называецца: дапамагаць матэрыяльна парафіяльнай супольнасці, пятае прыказанне касцёльна. Это абавязак не толькі там, можа, што мы ахвяраванні складаем, але таксама і дапамагаць, і хто можа дапамагчы фізычна часамі, бо гэта наш храм. Дзякую Богу, дзякую за тую актыўнасць, якая была ў Стоўбцах. Я гаварыў, што людзі тут добрыя, актыўныя. Гэта мяне вельмі, вельмі радуе, вельмі радуе. Вось, і я думаю, што кожнага з нас мы цешымся, калі ёсць людзі, якія прыходзяць і дапамагаюць, пытаюцца. Записывайтеся на наш чат у Вайбере, у нас есть чат нашай парафіі. Записывайтеся, калі ласка, туды, каб, ну, ведаць пра навіны, ведаць пра тое, што будзе ў нас, калі начнецца катэхеза, калі якое свята, калі якая імша. Заўсёды у нас ёсць у чаце гэта даныя. Есть таксама такі сайт imsha.by, можна там таксама даведацца, калі імша ў нашым касцёле, выбіраючы Стоўбцы, выбіраючы наш касцёл. Дзякую вам шчыра за ўсё. Няхай Пан Бог благаслаўляе усіх. І учора вельмі прыгожа і спявалі, і вечарам у нас тут быў гурт «Рыбы». Яны так прыгожа спявалі, далі нам такое натхненне. Прыгожы салют учора быў, напэўна, бачылі многія з вас. Я дзякую тым ахвярадаўцам, якія ахвяравалі нам гэты салют. Гэта людзі былі таксама, быў чалавек, які ахвяраваў нам гэта ўсё. Вось, няхай Пан Бог яму благаслаўляе, гэта такая радасць для нас таксама, ну і для нас так трошачкі по-рознаму мы адносімся, а вой навошта, ну чалавек захацеў ахвяраваць, ну ён, это яго воля была, воля гэтага чалавека, ён захацеў ахвяраваць на салют. Поэтому Вось, ну так ёсць, як ёсць. Я, гэта кажуць, з парафіяльных сродкаў мы не бралі гэта, на гэту тэму. Таксама я хачу дзякую вам за тыя ахвяраванні. Там немного яшчэ нам розных задолжанасцяў асталося, але трэба неяк паціхонечку будзем аддаваць, разлічвацца. Бо мы так і зрабілі, паглядзіце, якую частку алтара мы зрабілі, як прыгожа гэта ўсё. Конечно, яшчэ две часткі, гэта водзе жоўты матэрыял, яшчэ там, дзе будзе наш вітраж, такі прыгожы вітраж. Яшчэ будзе гэта рабіцца паціхоньку, уже, кажуць, тыя асноўныя працы зробленыя, такія каштоўныя, але патроху будзем далей упрыгожваць наш касцёл. Гэта наш касцёл, наш храм. І дзякуем Богу за яго. Ёсць у ларку Аве Марыя, купляйце, калі ласка, заахвочваю. Яшчэ такі нюанс маленькі. Пры ўваходзе змешчаны крыж з распясцем для ўшанавання. Называецца крыж адарацыі, ушанавання. Калі мы прыходзім да касцёла, там есть свянцоная вада, мы макаем у свянцоную ваду, робім знак святого крыжа і цалуем крыж. Калі выходзім з касцёла, таксама стараемся падысці, у свянцоную ваду памацаць палец, перажагнацца, каб Пан Бог бараніў нас ад нападаў злога духа, і таксама ушануем крыж уцалаваннем. Яшчэ будзе такая просьба, асабліва для жанчын. Знаете, у вас губы ва ўсіх вельмі прыгожыя без памады. Я вам скажу шчыра, можа, так у касцёл, можа, так не мажся. І камунію даваць прыходзіцца так это, тады ксяндзу так это, каб не абмазацца чуть-чуть. Ну і там это самое, я вас вельмі прашу так трошачкі звярнуць на гэта ўвагу. Я яшчэ раз говорю, так, я говорю, прыгожыя і без памады, але, ну, калі ласка, ну, хто ўжо не можа вытрываць, то тады, як крыж цалуе, то няхай так трошачкі вытра гэтыя губкі сабе прыгожыя, так, вот. Поэтому вось такія аб'явы. А зараз я прачытаю малітву благаслаўлення для дзяцей і благаслаўлю, і прайдуся па касцёле, пасвянцаю. На пачатку навучальнага года мы прыходзім у касцёл, каб прасіць аб дары Духа Святого для дзяцей, бацькоў і настаўнікаў і катэхетаў. Мы верым, што толькі дзякуючы святлу Духа Святого мы можам пазнаць праўду пра Бога, свет і пра нас самых. Божа Ойча Усемагутны, крыніца жыцця і мудрасці, у святым хросце Ты учыніў нас сваімі дзецьмі і жывымі членамі касцёла. Глянь на сабраных тут дзяцей, якія на пачатку новага навучальнага года просяць аб Тваім благаслаўленні. Асвятлі іх розум сваім святлом і запалі іх сэрца агнём Духа Святога, каб яны пазналі праўду і па прыкладзе Твайго Сына ўзрасталі ў мудрасці і любові, і разам з усімі намі вучыліся праслаўляць Цябе ў супольнасці Касцёла. Благаславі сабраных тут дзяцей і прынесены імі школьныя прылады, каб з іх дапамогай яны лепш пасцігалі праўду, дабро і прыгажосць у створаным Табою свеце. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Фабіяне, наш цудатворца, стаўнічын і абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш шанлівы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, які сваёй апекай дапамагае зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі, а абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн.